Лабас, сябры, учора Тутбай, зеркало дакладней, выпусціў артыкул пра мяне, як у мяне справы пасля скандалу з тралейбусным паркам. Дык вось там ёсць недарэчнасць, есть такая формулировка, что я отказался говорить с диспетчером на литовском. Поважанные журналисты, не треба так казать, что отказался. Это уже литовские журналисты такое придумали. Не отказывался, я не отмаўляўся. Я просто литовского не ведаю. Коли б я ведаў, так чтоб я отмаўляўся. Іншая справа, что диспетчерка со мной адмовілася говорить на прапанованай мной польскай і беларускай мовах, не кажучы уже про рускую. Вось менавіта яна адмовілася. А я не адмаўляўся, я хацеў разабрацца, мне патрэбна была дапамога. Прашу, калі ласка, больш не ўжываць гэтае слово, што я адмовіўся гаварыць на літоўскай, таму што я літоўскую не ведаю, я не магу адмовіцца, не магу просто. Ачу, пакуль. І дарэчы, не дагаварыў. Дарэчы, там инспектор по журналистской этике. Тут есть такое державная установа, инспекция по журналистской этике, сайт, здаецца, ці як. Далі мне папярэджанне, выговор про тое, што я здымаў диспетчерку. Апынулася так, што я распаўсюджваў яе асабістыя дадзеныя у выглядзе яейнага твара. Так што, как бы, у Беларусі гэта все праходзіць незаўважаным, непакараным, а тут майце на увазе, што вось такое з асабістымі дадзенымі тут сильно замарачваюцца. Так што вучыцеся.